Плашчаніца. Маўклівая сведка ўваскрашэння. Катэхеза айца Анджэя Юхневіча. Похвален Ісус Христос, навеки вечне. Амен. Даражэнькія, хочам сёння распачаць такі супольны цыкл, который нам дапаможа прыглядзецца асабліва гэтаму здарэнню, которым ёсць Пасха Езуса Христа. А дапаможа нам у гэтым, як кажа Ян Павел II, сведка маўклівы, але як жа вельмі дзіўна вымоўны. Ён кажа гэта пра турынскую плашчаніцу. Турынская плашчаніца, адкуль яна паявілася? Бо яна не паявілася ось так, толькі яна недзе в гісторыі існавала, паяўлялася. Такім чынам згадваем на крыжовым шляху постаць святой Веранікі, которая, як ведаем паводле традыцыі хрысціянскай, сярод натоўпу выйшла на спатканне Пана Езуса, які нясе крыж, выцерла ягоны твар і такім чынам атрымала падарунак ад Пана Езуса, візерунак, такі вобраз адбіты на палатне. Само імя Вераніка зыходзіць ад лацінскіх слоў «вераікон», што азначае «праўдзівая выява». І яе імя вельмі схожае з біблійным імем Береніке. Гэта была сестра караля Ірада, другого Агрыпы, который прыехаў прывітаць Феста, ён тады стаў тады намеснікам Цезарэі. Ну і такая куртуазійная візіта, менавіта гэту візіт адбываў разам з сястрой сваёй Береніке, Ірад II. І Фест запрапанаваў паслухаць Іраду святого Павла, каб ацаніць яго, паглядзець на яго і таксама выказаць сваё меркаванне пра святого Павла. І, як ведаем з дзел апостальскіх, менавіта на гэтым спатканні прысутнічала Береніка, Ірад і шырэйшае кола знаменитых людзей. І тады яна таксама слухала слоў святого Павла. Магчыма было, што яна в той момант пачала верыць в Езуса Христа і прыняла з часам хрысціянства. Так як яна была багатай, была пры двары, хрысціяне маглі схаваць эту каштоўную рэліквію менавіта ў яе, дзе яна перахоўвала в палацы. Аднак жа, калі распачынаецца пераслед хрысціян, хрысціяне уцякаюць з Єрусаліма і выносяць з сабою гэтую каштоўную рэліквію. Называюць яе ўжо тады мандэльён, што азначае нерукатворны вобраз, або спатыкаем таксама назву тетрадиплон. За хвілінку пра гэта скажу. З Єрусаліма пападае рэліквія Эдесу. Сёння гэта ёсць Уфра, в Турцыі горад такі. І менавіта там знаходзіць яе кароль Акбар V, который патрабуе аздараўлення. І пачуўшы пра гэту каштоўную чудатворную рэліквію, ён дакранаецца тварам да гэтай плашчаніцы і атрымлівае аздараўленне. Пасля гэтага здарэння ён прымае хрысціянства. Аднак жа, не так як ёсць бывае, што все шчасліва жывуць далей, яго внук адыходзіць ад хрысціянства і са страху таго, што можа быць знішчана гэтая рэліквія, біскуп Эдесы хавае яе в спецыяльнай нішы, дзе замуроўвае. В 544 годзе знаходзяць плашчаніцу, і з часам яе ўмяшчаюць у в'язной браме горада. Яна там знаходзіцца праз доўгі час. Кароль імператар з Канстантынополя, ведаючы, што там знаходзіцца такая каштоўная рэліквія, выкупае яе для сябе. І в 944 годзе, калі ён выкупіў, разгарнуў гэту тетрадиплон. Так было сказано, што азначае складзенае 2 разы па 4.
Это было таким чынам складзенае палатно, што быў на такі відны толькі твар пана Езуса, а ўсё астатняе цела было небачным. І першы раз в Канстантынополі разлажылі менавіта гэтую рэліквію поўнасцю. І пачуўшы пра гэта, кароль з тэрыторыі Францыі Людовік VII в 1147 годзе прыбывае в Константинополь і там пакланяецца, як кажуць летапісы, пакланяецца гэтай значнай рэліквіі хрысціянскай. Калі распачынаюцца крыжовыя паходы, крыжовыя вызваленні акупаванай святой зямлі, Канстантынополя таксама, крыжаносцы ў сваіх дакументах, якія кажуць пра гэтыя здарэнні, кажуць, што там бачылі в Канстантынополі плашчаніцу пана. І гэты дакумент з 1204 года. Калі ўжо наступныя адбываюцца наезды крыжаносцаў на зямлю святую, каб вызваліць, то яны адтуль вывозяць усё, што можна. І ў тым ліку таксама вывозяць плашчаніцу, которая трапляе такім чынам во Францыю. Яе гаспадаром становіцца Готфрід де Шанрі. Ён перавозіць свой горад Лірей во Францыі. Там яна знаходзіцца праз доўгі час в парафіяльным касцёле. Яна была ягонай уласнасцю. І пасля яе набывае сабауцкі князь, трохи такая гісторыя, Людвік Сабауцкі, который прывозіць ужо в сталіцу свайго княжества Шамбері в 1453 годзе, і яна там знаходзіцца в ягоных уладаннях. Аднак жа в той капліцы, где была змешчана турынская плашчаніца, адбываецца пажар. Гэта здарылася в 1532 годзе. Першы пажар, который перажыла плашчаніца, можам так сказаць. Як гэта адбывалася? Яна знаходзілася з боку капліцы спецыяльнай нішы в сярэбраным такім яшчыку, который пачаў тапіцца з аднаго боку пад уплывам тэмпературы. І сярэбро, падаючы на плашчаніцу, прапаліла дзіры. 2 гады пазней князь перадае гэту плашчаніцу на рэстаўрацыю сёстрам Кларыскам. Яны рэстаўруюць праз некалькі тыдняў рэліквію, палатно, і князь вяртае сабе абратна в сваю капліцу, которую побудаваў спецыяльна для гэтай плашчаніцы. І адбываецца здарэнне. В 1578 годзе арцыбіскуп Мілана, добра вядомы Кароль Барамей, хоча адбыць пілігрымку в Шамбері. Менавіта, каб пакланіцца гэтай каштоўнай рэліквіі, ён зрабіў такі шлюб-абяцанне, што калі вызвалены будзе Мілан ад чумы, то ён пойдзе пешкі з Мілана в Шамбері. І так учыніў. Аднак жа князь Эмануэль Філіберт, ведаючы аб гэтым, што ідзе арцыбіскуп, як он быў уже старэйшы, каб скараціць гэты шлях, то перавёз плашчаніцу в Турын, і там ужо мог арцыбіскуп Кароль Барамей пакланіцца в Турыне. З часам пабудавана там была капліца з ахвяраванняў, которые ён збіраў сабе на сваё пахаванне, князь Эмануэль Філіберт, і ён папрасіў, каб менавіта за гэтыя грошы пабудавалі капліцу там у Турыне. І такім чынам яна знаходзіцца да сённяшняга дня у Турыне в капліцы, которая пабудавана была, распачата будова в 1657 годзе, а в 1694 годзе яна ўжо там змешчана, спецыяльны саркафаг агромністы, 3 ключы, которые адкрываюць адначасова, трэба іх паварочваць. Гэтыя ключы знаходзяцца ў разных кушташаў, апекуноў, і толькі калі яны разам збіраюцца, яны могуць адкрыць гэтую скрыню.
Сама туринська плащаніця праз 530 год была ўласнасцю роду сабаудскіх князёў ажно да 1983 года. В гэтым годзе памірае апошні з гэтага роду кароль Умберт II, які запісаў пасля сваёй смерці менавіта гэту рэліквію для касцёла, і перайшла яна на рукі Яна Паўла II, на той час папы Рымскага, і стала ўласнасцю касцёльнай. Да сённяшняга дня яна знаходзіцца в гэтым саркафагу з 16 стагоддзя, захоўваецца, скрытая ад вачэй. Толькі в выключных момантах выстаўляецца на паказ і можна прыйсці, пакланіцца, адбыць пілігрымку. На свеце ёсць шмат копій, дакладней трэба сказаць, што это фотаздымкі, бо копія гэта было бы трэба спецыяльны матэрыял і тая самая тэхніка выканання. Аднак жа гэта не паўторная рэліквія, таму толькі фотаздымкі знаходзяцца ў розных месцах, паміж іншымі таксама і ў нашай краіне, в Беларусі. Гэта такая гісторыя плашчаніцы турынскай, што яна не паявілася ніадкуль, толькі мае свой корань ажно ад Ерусалема папраз азіяцкую зямлю, Канстантынополь, таксама пра еўрапейскі кантынент. Плашчаніца – маўклівая сведка ўваскрашэння. Катэхеза айца Анджэя Юхневіча.